Вычытаць гэты снег да канца, каб ніводнай памылкі не засталося. Калі будзе ён паміраць, наталяючы смагу эмансіпацыйнай зімы. Вынесці на палі птушак чырвоных, каб дзеў блеяны глебу, што камянём застрае ў горле, і глытай, не глытай, сінія вусны да жыцця не вярнуць мне. Або не вернуць. Я не складовая перад націскам, а дакладней назоўнік жаночага роду з асновай на гэ. І таму, калі мяне праскланяць, дык вы будзеце што-небудзь браць? Цукеркі. Множны лік мае свае перавагі, аднак ёсць словы, якія нельга пісаць разам. Таму ў скрайніх выпадках я пішу сябе праз злучок, трымаючы пад паліто букет ружовых і жоўтых мяккіх знакаў, каб паслабіць тваю цвёрдасць. Але ты не выключэнне, а я не правіла.